Святлана, добрый день. Вельмі рада з вами сустрэцца напярэдадні святаў. Добрый день. Вот вам цяжка вставаць кожны дзень з ложка? Цяжка, асабліва, калі гэта вельмі рана. А так бывае заўжды, амаль заўжды. У паездках гэта прыкладна якія гадзіны вашых вставанняў ранішніх? 6:37. І працоўны дзень скончваецца прыкладна якой? Амаль заўжды да 10 гадзінаў, але потым мы вяртаемся ў гатэль і рыхтуемся да наступнага дня. У гадзіну, у 2 ночы я магу ісці спаць. Якім для вас быў гэты год? Гэта ўжо не 2020, калі адбыліся такія самыя драматычныя падзеі, але гэта 21 год такой сталай барацьбы, проста штодзённай барацьбы. Вось якім ён быў для вас? Такім жа цяжкім, як і 2020, бо кожны дзень ты адчуваеш боль, кожны дзень некага затрымліваюць, кожны дзень дасылаюць лісты, што людзей катуюць. Кожны дзень прыходзяць з обшукамі ў кватэры нашых грамадзянаў. І ты разумееш, што кожны дзень для нашых дзяўчат, для нашых хлопцаў у турмах вельмі цяжкі. І ты жывеш з гэтай болью, і ты не можаш да яе прыспасобіцца, прыстасавацца, прызвычаіцца. Але ж кожны дзень ты адчуваеш і гонар. Гонар за беларусаў, гонар за сябе, гонар за тых, хто вакол цябе, за тое, што ўжо больш за год. І мы не здаемся, мы рухаемся наперад, не гледзячы на, што цяжка, не гледзячы на тое, што гвалт вакол. Рухаемся і не спыняемся. І маленькія перамогі, яны натхняюць, і такія маленькія перамогі амаль штотыдня. І вось гэты гонар таксама, ён ідзе кожны дзень побач з табой. Я думаю, што вельмі часта беларусы, калі пішуць пра вас у каментарах, узгадваюць менавіта слова гонар, што вы асацыюецеся з гонарам за Беларусь. Я вельмі удзячная за тое, што людзі мной ганарацца, але я заўжды кажу, што ганарыцца трэба сабой. За тое, што ты сёння зрабіў маленькі ўчынак, напісаў пісьмо, або заданаціў на падтрымку палітвязняў, або ўступіў у ініцыятыву рабочы рух, перамога і так далей. Гэта твой вклад. Унёсак. Гэта твой унёсак у нашу справу. І я дзякую, што ганарыцеся мной, але я ганаруся вамі. Гэта ўзаемна. А якое дасягненне вашай каманды самае важнае для вас у гэтым годзе, калі можаце прыгадаць? Ведаеце, калі вы гаворыце «ваша каманда», я разумею, што вы маеце на ўвазе, бо я заўжды кажу, што моя каманда гэта не тыя людзі, якія блізка вакол мяне, а гэта ўсе дэмсілы, гэта ўсе беларусы, якія зараз змагаюцца. Тое, што не апусцілі рукі, тое, што не здаліся, тое, што находзіце ў сабе моц, каб працягваць, гэта ўжо дасягненне. Вы разумееце, што рэпрэсіўная рэжымная машына, яна вельмі магутная, да, але ж мы паказалі сваю моц, і гэта магутная машына не змагла пераламіць розум людзей, не змагла пераламіць волю людзей, і ў гэтым дасягненне наша. Святлана, якія 3 рэчы памогуць беларусам дапамагчы? Я думаю, што іх больш, чым 3, але ж перш за ўсё вера ў сябе, у сваю моц, у тое, што мы разам, не сумнявайцеся. Гэта пачуццё пляча, пачуццё таго, што чалавек разам з табой думае так сама, як і ты, гэта вельмі важна. Другое, гэта міжнародная падтрымка і іх рашучыя дзеянні. У час, калі немагчыма падняцца ўвесь рост у Беларусі за гвалту, за рэпрэсіяў, мы павінны
гэты час патраціць на аб'яднанне дэмакратычных стран. І нам гэта ўдалося, нам вельмі важна гэта захаваць. І трэцяе, мабыць, гэта памылкі рэжыму, бо памылкі не робяцца проста так. Памылкі робяцца пад гнётам беларускай волі, беларускіх людзей. І гэтыя памылкі, як мы бачылі з мінулага, вельмі дапамагаюць прыцягваць увагу да беларусаў і паказваюць, што рэжым слабейшы, чым хоча паказацца. Таму, дарагія мои родныя беларусы, ідзіце наперад, не здавайцеся, бо праўда за намі, людзі за намі, і мы абавязкова пераможам. Я не магу назваць дату, на жаль, але толькі штодзённая работа, штодзённая праца дапаможа нам выстаяць. Вельмі натхняльныя словы. Але ў ваш адрес таксама ёсць і крытыка. Вось вы балюча да яе ставіцеся, чытаеце, баліць вам, ці вы цвёрда перакананы ў тым, што шлях, якім вы ідзеце, ён слушны? Гэта залежыць ад таго, хто крытыкуе. Калі я яўна бачу, што гэта бот ці чалавек, які абражвае мяне прамымі словамі, то на такое я не звяртаю ўвагі. Але калі крытыка канструктыўная, і я бачу, што недзе я не дарабляю, можа, трэба памяняць сваё стаўленне да нейкага пытання ці пачытаць нешта, то я абсалютна спакойна ўспрымаю такую крытыку і раблю ўсё, каб зрабіць сябе лепей. Я выдатна разумею, якая цяжкая дыпламатычная праца, калі ты сустракаешся з дыпламатамі, яны ўсе вельмі ветлівы, усміхаюцца і кажуць, што гатовыя дапамагчы. Па факце яны пільнуюць інтарэсаў уласных краінаў. Вось гэта вельмі складана працаваць з такімі людзьмі. Але ці з'явіліся у вас палітычныя сябры, ці ёсць сябры ў палітыцы? Ведаеце, я б прыпомніла пару чалавек, якія, можа, яны не мае асабістыя сябры, але яны сябры Беларусі. Я бачу, што ім баліць, і я бачу, што яны робяць нейкую справу не дзеля кар'еры, не дзеля фотак, да, як многія гэта робяць, а таму што яны рэальна хочуць дапамагчы, таму што яны нейкую пытаюць любоў да Беларусі, да беларускага народа. Мабыць, яны маюць сяброў Беларусі, тыя, хто ў турмах, і ім хочацца нешта зрабіць. Абсалютна бескарысна. І такія людзі ёсць. І гэта вельмі каштоўна. Што вы пажадаеце беларусам у 22-м годзе? Ну, пэўна, на працягу нашага інтэрв'ю я ўжо жадала, і веру ў сябе. Я не ведаю, гэта такія, казалось бы, банальныя словы, але, мабыць, гэта тое, чаго людзям час ад часу не хапае. Бо здаецца, што ўсё заглохла, мы бачым вакол толькі гвалт. Трэба старацца. Трэба імкнуцца? Да, трэба імкнуцца, думаць пазітыўна, не гледзячы на тое, што вакол, і ведаць, што рэжым таксама слабне. І верыць у сабе, верыць у людзей, якія вакол цябе, бо без веры нічога не атрымаецца. Гэта не нейкае такое практычнае пажаданне, але гэта аснова. Але гэта сапраўды дзейнічае, калі чалавек верыць у сябе, ён можа шмат болей зрабіць. Дзякую вам вялікі за гэтую размову, Святлана, і асабліва вялікі дзякуй за беларускую мову цудоўную. Дзякуй вялікі, я спрабую, можа, не так добра, але ж маленькімі крокамі. Маленькімі крокамі гэта вельмі натхняльна. Усяго вам добрага, поспехаў.